Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і гэтае абмеркаванне зараз у студыі Еўрарада мы ладзім з польскім палітолагам Павлом Казанецкім. Прывітанне, Павел. Добрый дзень, прывітанне. Павел, давайте пачнем, каб закінуць, даць тэмп нашаму эфіру адразу з канспіралогіі. Але так паступова. Здаецца, 2 дні таму міністр замежных спраў Польшчы Сікорскі у інтэрв'ю польскаму тэлеканалу сказаў пра тое, што яны бачаць вялікую небяспеку і пагрозу нападу з тэрыторыі Беларусі альбо на Украіну ізноўку, альбо на нейкую краін Еўрасаюза, Польшчу тую ж самую, ці Літву, ці Латвію. І буквально на наступны дзень 30-го раніцай, там у ноч з 29 на 30 з усходу, ну, правда, не з тэрыторыі Беларусі, хаця не выключана, што і праз тэрыторыю Беларусі, але прыляцела расійская ракета і упала на тэрыторыі Польшчы. І ў гэты ж дзень Міністэрства інфармацыі Лукашэнкаўскае прызнала ПАП, польскае інфармацыйнае агенцтва, экстрэмісцкімі матэрыяламі. Супадзенне? Może nie супадзенне настолькі, наколькі Польшча не трактуе зараз Лукашенка і Беларусь як асобны суб'ект міжнароднай палітыкі і бачыць проста Беларусь як частку расійскай палітыкі. Я думаю, што ў тым сэнсе гэта не супадзенне. Польшча не гатова на дыялог з Лукашенкам, таму што лічыць, што ён настолькі залежны ад Масквы, што ён у любы момент можа swoje słowy pra dialog prosto schować u kieszeń. I w tym sensie to послідовна polityka Polski. Na kont samej rakiety, no, co można сказать, ona nie leciała na terytorium Białorusi, a przeleciała naprawdę przez mierzu ukraińsko-rosyjską i wtedy leciała udol terytorii Ukrainy. Тому тут якби провокацій з боку Лукашенки не треба шукати, але все ж таки думаю, що Лукашенко на гэту ситуацію і так не мае ўплыву. Але давай вось зараз мы разглядзім усе гэтыя пералічаныя мною факты па асобку. Давай пачнем ўсё ж такі з віцэ-прэм'ера, міністра замежных спраў Сікорска і яго словаў. Ты вот трошку пачаў пра тое, як успрымаецца у сённяшніх умовах і варунках Беларусь і лукашэнкаўскі рэжым і яго незалежнасці там у прыняцці нейкіх рашэнняў. Але ўсё ж такі, ці сапраўды мае падставы Сікорскі для такіх заяваў сёння, таму што мы да гэтага чулі падобныя заявы пра пагрозу, пра напад з тэрыторыі Беларусі ўжо некалькі гадоў чуем. То там і Сувалскі калідор прысутнічаў, там і Літва, і Латвія, і што толькі не было, і міністры замежнай абароны розных краінаў выступалі. І зараз Сікорскі. Ёсць нейкія новыя факты? Новых фактаў, думаю, няма, а прынамсі мы іх не ведаем, так? Ну, трэба ж памятаць, што мы глядзім на рэчаіснасць праз прызму СМІ, а не праз прызму ведаў, напрыклад, польскай разведкі, так? І зразумела, што ў тым сэнсе ўсё, што мы мяркуем, яно вельмі абмежавана. З другога боку, я не думаю, што ёсць ніякія новыя факты. Я думаю, што Лукашенко будзе рабіць усё, а можа я бы так сказаў, войска беларускія не маюць такой магчымасці і Беларусь рабіць такі напад напэўна не можа. Але мы не ведаем, якія ёсць планы Масквы, і мы не ведаем, ці на змену планаў Масквы ўвогуле можа ўплываць Лукашенко. Хутчэй за ўсё не. Калі сапраўды сер'ёзна успрымаем момент таго, што Расія шыкуецца да новай, гатовіцца да новай мабілізацыі, а хутчэй за ўсё так ёсць. Мы не ведаем, які будзе маштаб гэтай мабілізацыі. Эксперты лічаць, што яна мусіла бы быць вышэй, чым 500 000 чалавек, таму што 500 000 патрэбны толькі, каб заспакаіць патрэбы фронта в Украіне. Ну, а на патэнцыйную агрэсію
на захад, ці у бок Эстонії, ці у бок Сувальского коридора, які апошнім часам ужо не называецца як такі патэнцыйны напрамак агрэсіі, но трэба дапаўнительна яшчэ 150 тысяч вайсковых. Таму на сённяшні дзень мне здаецца, што можа быць гэта больш такі прапаганdsкі хвыт з боку палітыкаў Еўропы, але гэта таксама вельмі важна у внутрішнім дыялогу наконт таго, што трэба прызначаць частку фінансаў, частку бюджэтаў дзяржаўных все ж такі на зброєння, і гэта для Польшчы такая стратэгічная справа. Давай тады наступны факт. Вось сітуацыя з залётам на тэрыторыі Польшчы расійскай ракеты, як ужо казаў і прэм'ер Туск і іншыя эксперты, што это хутчэй за ўсё была Х-101. І рэакцыя. Туск адразу сказаў, што ну не наўмысна, хутчэй за ўсё. Ну і такое адчуванне, што хочуць і польскія улады, і еўрапейскія улады агулам спусціць справу на тармазах. Сапраўды так? Но гэта не першы раз, і хутчэй за ўсё так ёсць, таму што Еўропа пакуль не гатова ўваходзіць у прамы канфлікт збройны, і гэта відаць таксама ў рыторыцы адносна вайны расійска-украінскай. Таму Еўропа і НАТО будзе перасоўваць такія рашэння як мага далей і старацца все такія правакацыі бачыць як інцыдэнты, а не як казус беллі. І наколькі гэта можна, як доўга так можна рабіць? А гэта трэба палітыкаў запытацца. На жаль, як відаць, можна і доўга. Ты у нас палітолог, ты аналізуеш гэтых палітыкаў усіх іх дзеянні. Но баюся, што на жаль доўга, і я думаю, што пакуль не будзе відавочна адназначна, што гэта прама агрэсія скіравана на тэрыторыю Польшчы, што гэта не адзінкавы выпадак, а што гэта будзе ўжо серыя ніякіх атакаў, но тады ўжо будзе цяжка ад гэтага адмовіцца. Але таксама пытанне цярпення польскай публічнай апініі і таго, наколькі польскія грамадзяне і ў які бок будуць націскаць польскія ўлады, бо на сённяшні дзень самыя палякі пробуюць не бачыць таго, што нам пагражае вайна, і не гатовы падтрымліваць увогуле любых размоваў пра зброення ці пра тое, каб прымаць адкрыты ўдзел у вайне, мабілізацыю і гэтак далей. Польскія грамадзяне на гэта не гатовыя. Вот бачыш, ты троху апярэдзіў мяне, і таму што я хацеў сказаць, што ну ладна, можна зразумець там нейкія краіны, якія далёка ад нашай мяжы. Там Германію з яго нейкім расійскім сэнтиментам, Іспанія, Партугалія, якім ввогуле дзе там тая Беларусь, можа быць, не кожны і ведае, і гэтак далей. Але Польшча яна-то ў курсе. Яны ведаюць і пра пагрозу ведаюць, і расійскую інтэрвенцыю яны ўжо праходзілі, і што з сябе Лукашенко ўяўляе, яны таксама добра ведаюць. І войска не здарма ж так актыўна рыхтуе Польшча. Палякі, здаецца, што павінны ведаць шмат чаго, толькі таксама у Польшчы відны разрыў пакаленняў. Відаць, што вырасла пакаленне, якое, па-першае, добра яму жывецца, якое жыве ў адносна добрым камфорце і на высокім узроўні жыцця, ад якога шкада проста адказвацца. Ну, а другая справа, вырасла пакаленне, в якім з'яўляюцца людзі, якія бачаць магчымасць блізкіх адносінаў з Расіяй. Но такі дыскурс палітычны яшчэ 10 гадоў таму назад здаваўся ў Польшчы проста маргінесам, а зараз ён уваходзіць нават на палітычную сцэну у польскім парламенце. Да, вот акурат такі і была такое пытанне, што ідзе рэфармаванне польскага войска, фармаванне новых там беспілотных рот, і гэта якія выкарыстоўваюць беспілотнікі, і пытаюцца, ці гатова Польшча да вайны, але сыходзячы з тваіх словаў, не гатова? Не гатова, і не гатова не толькі з пункту гледжання тэхнічнага, але перад усім з ментальнага пункту гледжання. Гэта праблема, якую паднімалі розныя палітыкі яшчэ ў час ураду ПіС.
PiSu. I tady ўжо было відаць, што грамадства проста не гатове на мабілізацыю, а сама армія, ну, тым больш не падрыхтавана. Ну і калі думаць пра тое, што дагэтуль Еўропа спакойна спала і лічыла на падтрымку Спалучаных Штатаў, ну а толькі дзякуючы Трампу еўрапейскія палітыкі пачынаюць прачынацца. Ну, можа будзе гэта вельмі радыкальна, што я скажу, але мне здаецца, што зараз Нямецчына больш вялікімі крокамі рыхтуецца да гэтай вайны, чым Польшча, і што немцы зараз прачынаюцца хутчэй, чым палякі, якія раптам ставяцца аб'ектам прапаганды расійскай. Угу. Ну вось давай да сістэм, да вот этих пытанняў прапаганды інфармацыйнай гібриднай вайны і ўсяго астатняга падыдзем, але пачнем вось менавіта праз той навіну, якую мы з тобой на самом пачатку узгадалі. Гэта прызнанне лукашэнкаўскім Мінінфармам найвялікшага польскага інфармацыйнага агентства ПАП экстрэміскімі матэрыяламі. Вот для чаго? Што ты бачыш за гэтым рашэннем? Ну вось гэта пытанне зноў, ці дэкларацыя дыялогу з Польшчай гэта рэальная дэкларацыя, ці гэта проста часовыя спробы пераканаць польскія ўлады, што ўсё ж такі хаця б на хвіліну мы можам супрацоўнічаць. Я думаю, што можа быць гэта проба гульні такім чынам, што праз радыкалізацыю мы гdzieś знойдзем супольную точку размоваў і пагадненняў. Ну, але відаць, што сапраўды польскія ўлады зараз не гатовы на дыялог з Лукашэнкам, і можа гэта рэакцыя на тое, што Лукашенко чакаў на такія крокі, хаця ну, не так шмат зноў крокаў з боку беларускага рэжыму, каб ісці на гэтыя крокі. Ну, можна тут казаць пра Пачабута, але мы ўжо нават вдваіх размаўлялі на гэты конт, і все ж такі рашэнне з боку Лукашэнкі наконт асвабаждзення Пачабута чакалася нашмат раней, а колькі месяцаў мы чакалі на гэта. Ну, але і Пачобут выйшаў, і Манах Гавал выйшаў. Ну, нібыта вось гэтыя праблемы развязаліся. І такая пазіцыя можа быць, ну шо вам, палякам, да гэтых іншых палітзняволеных? Яны ж там не палякі, ну, не польскага паходжання беларусы, ну, грамадзяне Беларусі. То бок мы там, это ўнутраныя праблемы, давайте вырашаць наши там, як это там, схемкі, бізнесы, ўсё астатняе, з цягнікамі там пытанне вырашаць, з бізнесам, можа быть, транзітам калію праз тэрыторыю Польшчы, на што Трамп намекаў, нібыта таксама. То бок чаму Польшча гэта не цікава? Але трэба яшчэ ўзгадаць, што пытанне палітвязняў гэта не галоўнае пытанне для Польшчы, і гэта не толькі пытанне маральнае, але гэта пытанне, напрыклад, Саюза палякаў, якога дзейнасць у Беларусі зараз вельмі моцна абмежавана, дзе сапраўды большасць дзеячоў Саюза палякаў зараз знаходзіцца ў эміграцыі ў Польшчы, а адначасова адбываюцца знішчэння могілак АК на тэрыторыі Беларусі, таму гэта больш шырокі спектр розных справаў. Я ўжо не кажу пра пытанне мяжы, і якое таксама дагэтуль не вырашылася. Зразумела, што зараз пра мігрантаў зараз. Мігранта, яно зараз трошки больш прыціхла, але яно вымусіла на польскім урадзе паставіць вельмі сер'ёзныя запоры і сер'ёзную канструкцыі на мяжы, што таксама ёсць пэўнымі коштамі. І Лукашенко бядуе, што Белавежская пушча гіне з-за гэтых вось... Ну вось так, где ён быў раней, так? І чаму ён раней не падумаў пра бедных зуброў, якія не могуць прахадзіць праз мяжу і размнажацца, прабачце. Ну, з польскімі зубрыхамі. Таму гэтае пытанне паслядоўнасці, і я думаю, што Сікорскі, які ёсць, ну, не першы раз міністрам замежных справаў, і ўжо пры першай сваім
пасадзе ён пробаваў адбудаваць дыялог з Лукашэнкам, і гэта былі вельмі сур'ёзныя размовы эканамічныя, у тым ліку інвестыцыі в энергетыку беларускую, і раптам аказалася, што гэты дыялог тады не адбыўся, так і быў сарваны Беларусю. Таму я думаю, што зараз Сікорскі ёсць вельмі паслядоўны ў сваёй пазіцыі пасля тых досведаў, якія ён ужо мае з Лукашэнкам. То бок я вяртаюся да пачатку вот да этого пытання, то бок прызнанне інфармацыйнага агентства польскага ПАП экстрэмісцкімі матэрыяламі, гэта такая спроба можа быць рэжыма прыцягнуць увагу там, што типа што вы там не ідёце на дыялог, глядзіце, мы тут вам яшчэ чарговую падлянку зараз устроім. Ну гэта трошки як асёл у Шрэку, які увесь час падскоківае і кажа я тут, я таксама тут. Вось хіба так трэба гэта ўспрымаць. А як ты ацэньваеш у гэтым жа ключы, ці можа быць это іншы нейкі трэк, сітуацыю з тым, што лукашэнкаўскі МЗС раптам публічна паведамляе па польскім спецслужбам, партнёрам, увогуле ўсім жадаючым гэта прачытаць, пра тое, што нейкі там беларус збеглы, як яны кажуць, на тэрыторыі Польшчы рыхтуе тэракт, і там глядзіце, мы вам тут падказваем, тут вот зараз можа страшнае адбыцца. Толькі ў той же самы час колькасць агентаў беларускіх, расійскіх, бо зараз гэта хіба на сапраўды вельмі цяжка дзеліць, на тэрыторыі Польшчы ёсць вельмі вялікая, і бачым актыўнае дзеянне гэтых агентаў, гэта першая справа. Другая справа, ну трэба таксама памятаць, што ёсць грамадзяне Польшчы, якія зараз маюць прытулак на тэрыторыю Беларусі, якія в адкрыты спосаб проста шпіёнілі і шкодзілі польскім уладам. Таму ну зноў гэта вельмі маленькі такі вырывак, я бы сказаў, такі вкідыш в СМІ, што вось бачыце, якія мы хорошыя, а адначасова гэта не вырашае глобальных адносінаў паміж Польшчай а Беларусю, таму што яны больш складаныя і больш шырокія. Павел, а можа быць пра глобальнасць адносінаў тут пытанне нават і не ідзе, а тут пытанне просто вот этой такой помстлівасці і жадання адпомсціць сваім беларусам, якія апаненты, праціўнікі рэжыма, якіх прытуліла Польшча, і зараз паказаць, глядзіце, каго вы там у сябе прыгрэлі, змяюку гэтую у сябе на грудзі польскай, яны ж там нейкія тэрарысты, экстрэмісты, вон тэрактары рыхтуюць, а вон сённяшняя навіна пра тое, што справу беларуса у Любліне, здаецца, перадалі ў суд, яго з АБВ спаймала на тым, што ён па заданню спецслужбаў расійскіх, здаецца, у Хельме рыхтаваў тэракт. І вот вам, калі ласка, каго вы там, ганіце іх адтуль. Ну гэта агульная праблема, таму што сапраўды беларускія спецслужбы доўгі час ужо працуюць на тое, каб сапсаваць імідж беларускай апазіцыі ў дыяспоры, ці ўвогуле беларускай дыяспоры, калі не лічыць яе палітычнай апазіцыяй. І гэта розныя расколы, гэта розныя абвінавачання, ці то адносна Цехановскай, ці то адносна Латушкі. Мне здаецца, што гэта стары спосаб гры беларускіх спецслужб. І сапраўды гэта можа быць адзін з элементаў, напэўна, ёсць адзін з элементаў спробаў кампраметацыі гэтай апазіцыі. І, на жаль, давер да беларускай дыяспоры ў сённяшніх уладах Польшчы ёсць абмежаваны, гэта адчуваецца. Па чым гэта адчуваецца, калі зараз вот не браць вот гэты момант, мы пра яго пагаворым, пра тое, што зараз нейкія ўзніклі новыя падыходы ў наданні міжнароднай абароны ад
з управлення па міграцыі, а якія яшчэ? Я якраз гэта меў на увазе, таму што з аднаго боку мы бачым, што Светлана Ціхановская зараз атрымала прытулак і яна знаходзіцца ў Польшчы. Спадар Ватушка ўжо доўгі час тут і ён пад ахранай польскіх служб. No, ale z другого боку сапраўды мы бачым, што легалізацыя побыту беларусаў на тэрыторыі Польшчы яна на жаль абмежавана, яна зараз знаходзіцца ў вельмі складанай сітуацыі. Тое ж самае датычыць сітуацыі з адкрываннем банкаўскіх рахункаў, напрыклад, для грамадзянаў беларускіх на тэрыторыі Польшчы, але гэта выніканне, па-моему, не столькі з палітыкі адносна Беларусі ці беларускай дыяспоры, а проста з агульнага недаверу і абмежавання адносінаў і міграцыі з усходу, а можа ўвогуле шырэй, таму што варта памятаць пра тое, што адбылося хаця б учора у Іспаніі, где пару тысяч мігрантаў 45 тысяч уже гавораць пра такую лічбу. Вось як. Я нават не чуў яшчэ такіх высокіх лічбаў, але гэта праламанне мяжы, пра пераламанне таксама забора, які там стаіць на поўдзені Еўропы. І мы бачым зараз вельмі жорсткія высказывання іспанскіх уладаў пра тое, што все будуць абратна выдаленыя з Еўропы. Яны ўжо войска нават туды падцягнулі. Гэта ж як бы працяг той же самай еўрапейскай палітыка. Трэба памятаць, што яшчэ некалькі гадоў таму назад мы гаварылі пра толеранцыю, пра прыманне мігрантаў з розных напрамкаў у Еўропу. Но гэта радыкальная змена сітуацыі і бачання, і гэта не датычыць толькі Польшчы. Ну так, але калі вярнуцца да вось гэтай сітуацыі з міжнароднай абаронай, як аргумент гучаць такія словы пра тое, што неяк там рэпрэсіі ўжо зменшыліся, можа там ледзь не ввогуле зніклі, а ёсць яшчэ ж закон, заканадаўства, і паводле гэтага закона тэрмін дзеяння нейкіх там абвінавачванняў, хто там за ўдзел у акцыях 2020 года, ён ужо прайшоў. Ну а раз у законе прапісана, так значыцца, вас ужо ж не прыцягнуць да адказнасці. Што вы пішаце, што мяне пасадзяць за ўдзел у акцыях 2020 года. Таму не дадзім, таму што ніхто не пасадзіць, у законе ж так напісана. Гэта сапраўды так, вот такое ўспрыняццё польскімі чыноўнікамі сітуацыі. Польскія чыноўнікі маўчаць. Мы як грамадская арганізацыя некалькі разоў і шмат польскіх арганізацыяў складалі петыцыі, вялі размовы наконт злегчэння рэжыму візовага для беларускіх грамадзянаў. Мы паказвалі таксама некалькі разоў польскаму МІДу, што польскаму МЗСу, што няма палегчэння сітуацыі ў Беларусі для палітвязняў, што рэпрэсіі працягваюцца, што арэшты працягваюцца. Адных выпускаюць, другіх сажаюць. Можна сказаць, абменны фонд якраз увесь час папаўняецца. Но, але, на жаль, гэта не ўплывае на пазіцыю польскага ўраду, толькі наша ўражанне, што гэта пазіцыя таким адкрытым способам яна не выказывается. Яна просто видна в самых дзеяннях і палегчэння візавага рэжыму, а тым больш мы казалі і пра іншыя дакументы. Яна вельмі складана і в пэўным сэнсе непаслядоўна, калі бачым, што сітуацыя і стасунак да Лукашэнкі вельмі адназначны і паслядоўны, так стасунак да беларускай апазіцыі зараз, на жаль, не адпавядае гэтай пазіцыі. Ну, учора у нас у эфіры была юрыстка, адмысловая спецыялістка па легалізацыі Вольга Дабравольская, і яна кажа, што выглядае на тое, што міграцыйная
палітыка і пазіцыя Польшчы вяртаецца до перыяду 20-го года. У 20-м годзе яны наадварот увялі значныя там палёгкі, вельмі так талерантна ставіліся, а зараз ну не тое, што яна там пагаршаецца, яна просто вяртаецца до той сітуацыі, до той трактоўкі, якая была там 18-м, 19-м годзе. Гэта так, ці ўсё ж такі сітуацыя нават у параўнанні з 19-м там умоўным годам пагаршаецца? Вольга тут ёсць спецыялістам у гэтай галіне, яна лепш адслежвае гэту сітуацыю. Я гэтага не параўноўваў, нават не пробую зараз задумаўся, наколькі гэта так, но дай бог, каб яна не пагаршалася. Я спадзяюся, што яна не пагаршаецца, хаця мне здаецца, што до 20-го года Польшча выдавала вялікую колькасць візаў для беларускіх грамадзянаў, і гэты рэжым быў ўсё ж такі больш свабодны, таму найбольшую колькасць Польша выдавала візаў, а зараз не. Таму ў тым сэнсе яна горш, чым была до 20-го года нават. Ну да, тут візавыя абмежаванні, ну мы кажам просто про легалізацыю, а па візах, да, ну я так разумею, што... Я бачу все ж таки гэта як одну агульную карціну, таму я бы не адрэзаў гэтага. Але Павел, давай ўсё ж таки пагодзімся, тому что шмат хто кажа, тая ж самая Марыя Калеснікава звяртае ўвагу, што вот цяжка атрымаць візу, візы не даюць беларусам, ну ці даюць з вялікімі складанасцямі, это абмяжоўвае іх магчымасці ехаць на захад, але ж не даюць не таму, што Польшча, там Варшава, МЗС польскі не хоча. Яны просто не могуць, таму што консульскіх супрацоўнікаў 1-2 і ўсё. І гэта правда, так, што сапраўды зараз польскі кансулату вельмі абмежаваны ў сваіх магчымасцях працы, і ў тым сэнсе гэта тэхнічнае пытанне сапраўды. А гэта пытанне не да Варшавы, а да рэжыму Лукашенка, гэта правда. Это правда. Давай вот яшчэ один момант, мы таксама как бы троху абышлі увагай, але калі казаць пра жаданне рэжыма ўсё ж таки наладзіць адносіны з Польшчай, з Варшавай, з уладамі польскімі, я так разумею, што яны ідуць, спрабуюць праз розныя шляхі, праз розныя дзверы, форткі, шчыліны прайсці, таму што на нейкім міжнародным кангрэсе прадстаўнік ад Міністэрства прыродных рэсурсаў звярнуўся да ЮНЕСКО, каб ЮНЕСКО паспрыяла дыялогу і наладжванню адносінаў паміж Мінскам і Варшавай. Ну, па-першае, я думаю, што гэта паказвае, наколькі абмежаваліся стасункі дыпламатычныя з Беларусю, і не толькі у Польшчы, але таксама ў другіх еўрапейскіх краінах, што на любых, нават нізкіх узроўнях кантактаў міжнародных беларускія чыноўнікі пробуюць свой месседж перадаваць. Па-другое, no, я думаю, што для Лукашэнкі зараз гандаль з Еўропай, а перадусім вось абяцаныя калі для Спалучаных Штатаў, гэта вельмі важна эканамічная справа, так? Лукашенка зараз вельмі моцна залежны фінансава ад Расіі, ну і можа ад Китаю, і гэта абазначае, што любая фортка, якая дае магчымасць альтэрнатыўнага фінансавання, вельмі важна. Таму я бы на гэта глядзеў якраз з прызмы эканамічных адносінаў перадусім. І для таго Польшча патрэбна, але хіба для нічога іншага. Толькі эканомія і экспорт, так, праз Польшчу. Дарэчы, трэба узгадаць, што Польшча таксама вядзе сваю палітыку адносна Беларусі якраз тым же самым інструментам, праз гэты самы інструмент, а менавіта праз стасункі з Кітаем і праз спробы абмежавання экспорту кітайскага да Еўропы, які з большасці ідзе праз Польшчу, так? І momenty zaczynienia mierzy dla towarów, a był taki moment, to był wielmi dobry moment szantażu i wpływu na pozycję Łukaszenki tak samo.
Слухай, я не ведаю, наколькі гэта адпавядае рэчаіснасці, але мне тут на вуха шапталі, што ну ты ж разумееш, што на публічна пра нейкія там перамовы паміж Варшавай і Мінскам размовы не ідзе, хто ж то такія дыпламатычныя перамовы любяць цішыню, але справа ідзе, перамовы ідуць, хай не так хутка, не можа быть не на тым узроўні, як хацелася, але ідуць, і ўжо неўзабаве і цягнікі пассажырскія поедуць, ну і как бы цішком і все как бы паціху і ўсё будзе как бы так налажвацца. Ці бачыш ты такія прыкметы? Я не бачу, што не значыць, што гэтага няма, бо зноў размовы любяць цішыню, але на сённяшні дзень гэта чуткі, прычым чуткі, якія не маюць такого глыбейшага абгрунтавання. В сэнсе, да мяне такія чуткі з ніякіх афіцыйных кругоў увогуле не даходзяць. Я думаю, што гэта больш жаданне розных асобаў, назіральнікаў, чым сапраўдныя факты. Але ты сам сказаў, што нават у сярод палітыкаў, нават сярод дэпутатаў польскім там у сейме ёсць тыя, хто ну как бы так глядзіце ў бок Масквы, адпаведна глядзіць можа ў бок Лукашэнкі. Мне тут чытаў я тут у Фейсбуку, як прадстаўнік адзін типа там беларускай супольнасці сустрэўся з такім вось дэпутатам з адной партыі, вот, ну як ён там піша, расказаў яму ўсю праўду пра Ціхановскую, пра офіс, пра санкцыі, якія б'юць не толькі і не столькі па Беларусі і беларусах, колькі па паляках. Са мной пагадзіліся, сказалі, будзем вырашаць гэтае, працаваць над гэтым пытаннем. Наколькі гэта у мейнстрымным становіцца? Ну, перадусім, я думаю, што спектр палітычнага мышлення наконт адносінаў з Лукашэнкам і наконт адносінаў з Беларусю, ён зараз нашмат шырэйшы. Таму што з аднаго боку мы маем сённяшнюю пазіцыю ўраду, пра якую мы ўжо размаўлялі, а з другога боку мы маем пазіцыю розных кругоў з боку пісу, і хопіць пачытаць матэрыялы публікацыі клубу Ягеллонскага, які заклікае якраз да адноўлення адносінаў з Лукашэнкам і да дыялогу. Нават прыпісуецца розныя такія высказывання самому Моравецкаму, які пробаваў якраз з Лукашэнкам будаваць гэтыя масты. А гэта ж яшчэ не прызнанне, скажем так, і дыялог ці там адносіны з Расіяй, так? Ну а з другога боку маем такіх крайных палітыкаў, як Браун, які атрымлівае медалі ад Лукашэнка і ад Пуціна. Ну таму гэты спектр палітычны, ён вельмі шырокі, і я думаю, што пасля выбараў, якія будуць у польскі парламент праз год, польская палітыка можа вельмі моцна зменіцца адносна ўсходу, хаця яшчэ пабачым, што будзе адбывацца з самай вайной, і наколькі гэтыя ракеты будуць сюды да нас прылетаць, гасціць у нас часцей, чи толькі выпадкова, скажем так, раз на месяц ці раз на паўгады. Калі ты кажаш, што можа змяніцца моцна польская палітыка, я так разумею, ты кажаш пра тое, што змяніцца з ухілам у такі усходні бок. Ухілам у бок дыялогу і кантактаў з Лукашэнкам. А вось наяўнасць, большая прысутнасць расійскіх ракет у польскім небе, ці не паспрыяе, што больш стане такіх вось прыхільнікаў дыялогу? Типа, знаеш, як яны кажуць, што трэба папрасіць Пуціна, сказаць, дамовіцца з ім, і яны тады ў наш бок страляць не будуць. Я хачу верыць у тое, што палякі гэта такі народ, як украінцы. Чым больш іх б'юць, тым больш яны становяцца в апору, таму я спадзяюся, што гэта якраз будзе працаваць у другі бок. Але жыццё Але не ўпэўнены, да? Я зараз і так не ўпэўнены, бо я ніколі не верыў, што ў Польшчы можа з'явіцца моцна палітычная фракцыя, якая адкрыта гаворыць пра адносіны з Путіним і з Кремлем. Да, як там казаў Джеймс Бонд, да, ніколі не кажы ніколі, да? Ну, так і атрымліваецца, так. Давай трошку на іншую тэму, польска-украінскую.
Зараз Дональд Туск сустрэўся з Зеленскім. Гэта была такая першая сустрэча пасля таго канфлікту с этими медалямі, с Белым орлом, там с абвінавачваннямі, прэтэнзіямі і ўсім астатнім. Як ты лічыш, наколькі ўсё ж такі магчыма, што адносіны наладзяцца, і як ты ўвогуле ставішся да вось гэтай сітуацыі, калі мінулая гісторыя у сённяшніх умовах стварае такія непаразуменні і канфлікты паміж двумя народамі? Я сам гісторык па адукацыі і калі шчыра, калі я заканчваў універсітэт, я лічыў, што прыходзіць час, калі не гісторыя вызначае палітыку. І все ж такі моя пазіцыя заўсёды была апіралася на мышленні гедрычёвскім і пабудовы добрых адносінаў з Украінай, Беларусю, Літвой. І, скажем так, як аднаго апірышча на супраць проста агрэсіі Расіі, якая аказалася рэальнасцю. Но, на жаль, гэтае мышленне зараз не ёсць мейнстрымам, альбо не ёсць адзіным мейнстрымам. І, на жаль, справа Волыня, якую хіба занадта доўга загаварывалася. Таму што, можа быць, размовы пра гэты Волынь павінны адбывацца зразу яшчэ ў 90-х гадах. Як бы справа Волыня існуе і ёсць актуальна в розных сем'ях у Польшчы. Я сам маю знаёмых, якіх сем'і загінулі ў Волыні. На Волыні. І таксама я думаю, што паколькі справа Катынска была у такім афіцыйным дыскурсе, яна здаецца такім досыць очевидна, хаця зразумела, што зараз Расія пробуе супярэчыць вогуле збродні Катынскай. У той же самы час справа Волыня ніколі не была шырэй прадметам дыялога і размоваў гісторыкаў польскіх і украінскіх. І я думаю, што гэта памылка зараз на нас мсціцца, што зараз гэта справа выйшла так моцна. Ну, зразумела, што ёсць палітычныя сілы, якія зацікаўлены, каб яе выцягнуць, але так яны бы ўжо не мелі вось гэтых інструментаў і паліва для такой моцнай палітычнай акцыі навакол Волыні. Гэта першая справа. Другая справа, Волынь будзе палітычным палівам хутчэй за ўсё на бліжэйшыя выборы парламенцкія, і яна будзе дзеліць польскія палітычныя эліты і будзе важным прадметам палітычнага дыскурсу ў час выбарчай кампаніі. Відаць, што ўжо адбываецца нейкі падзел пазіцый паміж рознымі партыямі наконт Волыні. І якраз спроба зараз сустрэчы Туска з Зеленскім ёсць гэтай спробай аддзеліць пазіцыю жорстку ад пазіцыі больш мяккай. З другого боку, сам Зеленскі хіба сабе вінават, так? Погле падняць гэту тэму у час гэтай вайны хіба не было патрэбным. І зноў я скажу такую канспіралагічную тэорыю. А чаму гэта не пагадненне паміж Навроцкім а Зеленскім, дзе абыдвох палітыкаў рашыла, што гэта вельмі добрая тэма, каб сабе набраць працэнты на выборы. Ну, але зараз... То есть мы с тобой так побьемся, але понарошку, так? Так. Ну, я адназначна гэта жарт з майго боку. Ну так, потому что ўсё ж таки не ў гэтай сітуацыі, калі у прынцыпе і Украіна моцна залежыць ад падтрымки Польшчы, і Польшчы у прынцыпе как бы важна тое, каб бо Украіна бароніць польскія межы, у тым ліку ад расійскай навалы. І ў гэтай сітуацыі все польскія палітыкі хацелі гэта бачыць. Вось я ў гэтым, на жаль, не ўпэўнены. В польскім дыскурсе вельмі рэдка ось такая фармулёўка ёсць, высказваецца, і не ўсе польскія палітыкі гатовы так думаць. Як бы
некаторыя пробуюць уменшыць ролю Украіны ў гэтым і паказаць, што вайна украінска-расійская гэта лакальны канфлікт, а не канфлікт, які ўплывае на бяспеку Еўропы ці Польшчы. Ці ёсць бачанне у Польшы у цябе асабіста, як ўсё ж таки вырашыць з пункту гледжання бяспекі, умоўна назовем это пытанне Беларусі, беларускае пытанне, якое ты на самом пачатку размовы сказаў, што Польша стаіць на пазіцыі, што незалежнасці ўжо у рэжыма няма, што ён цалкам сатэліт, што там робіць Пуцін на тэрыторыі Беларусі, Лукашэнкі можа і не пытаецца нават, і гэта пагроза. Пастаянная пагроза, гэта балкон, які навісае над Украінай, гэта вось гэты апендзікс, які вось на мяжы з Польшчай. Я ўжо не кажу пра Літву, Латвію, і ўжо нібыта ёсць разуменне таго, што без незалежнай Беларусі няма бяспечнай Европы, але як вырашыць гэтае пытанне? Ну, я, на жаль, песіміст у гэтым пытанні, і я стаю на пазіцыі, што вырашэнне праблемы Беларусі магчымыя толькі праз вырашэнне праблемы Расіі. І так, як у 90-х годах шматлікія еўрапейскія палітолагі лічылі, што дэмакратызацыя Беларусі адбудзецца праз Расію, што была проста памылковай візіяй і пазіцыяй. Так сёння мне здаецца, што вырашэнне праблемы далучэння Беларусі да еўрапейскай прасторы, не буду называць дэмакратычнай, недэмакратычнай, але якби адкрыцця Беларусі на захад магчымае толькі праз тое, што зменіцца рэжым у самой Расіі. Я просто думаю, што вайна расійска-украінская гэта канфлікт на доўгі перыяд, і можна лічыць на тое, што будзе nejakі перамір'е, але на тое, што мы вернемся да сітуацыі перад 2022 ці 2014 года, а так хутка, хіба гэта немагчыма. Ну, ось нам тут пишуть, перамовы з Європою наўрад ці магчымыя. По каналам ТБ Беларусі ідзе суцэльны негатыў. Кажуць, вось мы готовыя да дыялога з вами, ну, з Європай маецца на ўвазе, але з кім там размаўляць? На жаль, гэта правда, то я таксама не веру ж на тое, што зараз ёсць nejaká атмасфера для гэтага дыялога польска-беларускага. І лічу, што мусяць адбыцца больш глобальныя змены, альбо сапраўды вельмі ясна дэкларацыя Лукашэнкі, на якім ён палітычным боку. А Трамп можа паспрыяць гэтаму? Там же ж нібыта вот ізноўку... Сам Трамп павінен мець вельмі паслядоўную пазіцыю хаця б адносна Украіны. На сённяшні дзень ён яе мяняе кожен месяц, в залежнасці ад таго, якая пагода, якое надвор'е, альбо ад таго, ці Украіна ў даны момант на фронце выйгрывае, ці Расія. Но таму ад гэтага трэба было пачаць. Я разумею, што для Спалучаных Штатаў пытанне калі можа быць важным пытаннем эканамічным, калі яны захацелі сарваць адносіны эканамічна ў гэтым плане з Канадай. Але зноў, гэта не глобальны падыход до палітыкі, і зноў думаю, што змены палітычныя ў Штатах раптам могуць давесці да таго, што тэма ўвогуле знікне. І мы зараз размаўляем і берем гэту тэму як вельмі важны палітычны фактор, эканамічны фактор, а можа аказацца, што праз 2 гады гэта ўвогуле не будзе тэма ў міжнародных размовах. Зразумела. Дзякуй. На жаль, трэба завяршаць нашу размову на сёння, але я спадзяюся, што спадар Павел Казанецкі будзе часцей завітаваць да нас у эфір, таму што ёсць што абмеркаваць, ёсць пра што пагаварыць, і не толькі ў беларуска-польскіх адносінах, але і шырэй па геапалітычных пытаннях. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, і жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй, жыве Польска.